him. He's gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Atari Sega nerd. He's the angry video game nerd. Я доўгі час баяўся гэтага дня. Час гуляць у гульні пра Зельду на CDI. Першыя дзве, Лінк твары зла і Зельда жа злога Мелона, выйшлі ў адзін дзень, 10 кастрычніка 1993. Можаце лічыць іх гульнявымі братам і сястрой. Хачу паспрабаваць спачатку жа злога Мелона. Спачатку я падумаў, што гульня можа быць цікавай, бо мы насамрэч гуляем за Зельду. Ведаеце, тую самую, якая ў назве кожнай гульні пра Зельду. Таксама гэта сайт-скроллер, амаль як Зельда 2 прыгоды Лінка. Заўсёды было цікава, чаму Nintendo ніколі больш не рабіла такія гульні пра Зельду. Ну, пачынаючы гуляць, я не мог уявіць, наколькі дрэнная яна будзе. Лінка можна пабачыць толькі ў гэтых паганых кат-сцэнах. Link, go to Gamelon and find my father. Great! I can't wait to bomb some Dodongos! Боже, яшчэ больш банальны за Лінка з мультсерыялу. Але гэтыя сцэны толькі пасыпка на гаўняным торце. Першая рэч, якая крыху расчаравала, гэта інструкцыя. Ангельскай часткі там толькі 10 сторонак. Там ёсць толькі кароткія ўводзіны ў гісторыю і невялікія апісанні. Паглядзіце на арыгінальную інструкцыю Nintendo. Глядзіце, якая яна падрабязная і рознакаляровая. Пагаворым пра кіраванне. Незалежна ад вашага кантролера, вы будзеце карыстацца толькі 2 кнопкамі. Каб падскочыць, трэба ціснуць уверх. Улічваючы, што гэта платформер і большасць скокаў трэба рабіць максімальна акуратна, ваш адзінец вельмі хутка стамляецца. І часам, калі я цісну ўлева ці ўправа, у выніку я выпадкова скачу. Першая кнопка – гэта меч. Другая кнопка – ўсё астатняе. Адчыніць дзверы, адкрыць экран статуса і скарыстацца прадметам. Гэта сраны беспарадак, ад якога адны праблемы. Каб адкрыць экран статуса, трэба паўсці і націснуць на кнопку. Для пачатку. Гэта боль у срацы. Але калі вы перад дзвярыма і ціснеце на кнопку, вы ў выніку ўваходзіце ў дзверы, незалежна ад таго, ці стаіце вы або паўзяце. Таму, калі вы хочаце адкрыць экран статуса, сцеражыцеся дзвярэй. Таксама экран статуса – адзіны шлях, каб паставіць гульню на паўзу. Часам я забываюся ці не ўцямліваю, што я перад дзвярыма. Таму, калі спрабую адкрыць экран і ўстаю, каб схадзіць пассаць, я нечакана разумею, што ў іншым пакоі мне назіраюць сраку. Праблема працуе ў іншы бок. Калі спрабуеце зайсці ў дзверы, трэба ўпэўніцца, што стаіце прама пасярод, бо інакш вы скарыстаеце прадмет. Я патраціў так шмат бомбаў проста, каб зайсці ў чортавы дзверы. І ведаеце, што я, сука, ненавіджу? Каб збіраць рубіны і ўсё астатняе, трэба спыняцца і ўдараць іх мячом. І нельга таксама стаяць перад імі, вам трэба быць у правільным месцы. Інакш ніяк. Вам не трэба рабіць усё гэта ў іншых гульнях пра Зельду. Калі бачыце рубін, то трэба проста дакрануцца да яго. Але ў гэтым кавалку гаўна кожны рубін запавольвае вас. Большасць часу я ігнарую іх. Але як апынуўся, вам тут рубіны патрэбныя больш, чым у іншых гульнях. Шмат прадметаў забіраюць рубіны, калі карыстаецеся імі. І вам заўсёды трэба купляць бомбы, газу і вяроўкі. Бомбы для таго, каб забіваць цяжкіх ворагаў і ўзрываць праходу месцы, куды трэба ісці. Часам, каб узарваць адну перашкоду, патрэбна 10 бомбаў. Яно таго вартае? Ліхтары тут для святла ў цёмных зонах. І дазвольце сказаць, гульню з гэтым дакладна панесла не ў той бок. Цёмнае месца ў гульнях пра Зельду – звыклая рэч. Звычайна ў пячорах ці сутарэннях, дзе трэба падсвяціць шлях. Але тут, здаецца, у кожным, сука, месцы, куды трапляеце, становіцца цёмна. Нават на верхавінах дрэў ясны дзень гэта здараецца. І ліхтара хапае на лічаныя секунды, і пасля ізноў цемра. Калі ўжо адпачну ад гэтага? Таму вы пастаянна пераключаецеся назад на экран статуса, каб выбраць газу. І калі яна скончваецца, загразнуць у цемры абсалютна ўбога. Нават не можаце пабачыць сраныя дзверы, каб выйсці. Аднак, няхай гэта паскусства знайсці дзверы ў цемры. Але іншым часам вы не можаце адысці ад дзвярэй. Глядзіце сюды. Я зайшоў. Тут цёмна. Мне патрэбны ліхтар, таму я стаўлю на паўзу і спрабую адкрыць экран выбару, але выходжу з дзвярэй.
Што за халера? Таму я вяртаюся. У гэты раз спрабуе адысці крыху далей ад дзвярэй. І зноў спрабуе адкрыць экран, і што здараецца? Я выходжу. І зноў. У гэты раз, калі заходжу, іду налева. І нарэшце магу адкрыць экран статуса і выбраць ліхтар. Калі пакой асветлены, то бачыце, якія вялікія тут дзверы. Нават калі я ведаю, што іду ў цёмны пакой і заўчасна выбіраю ліхтар, нічога не змяняецца, бо калі я спрабую запаліць ліхтар, пакуль я каля дзвярэй, праблема застаецца. Было б значна прасцей, калі б усё гэта гаўно не было на адной кнопцы. Разумею, што хаджу кругамі вакол адной і той жа тэмы, але гэта праблема пастаянная. Ад яе нават можна памерці. Няхай я зайшоў у цёмны пакой, адыходжу ад дзвярэй і падаю. Адкуль я павінен ведаць, што там правал? Усё праз тое, што не магу запаліць ліхтар каля дзвярэй. Халера сраная! Цяпер, калі мы паразважалі пра ўсе праблемы з ліхтаром у цёмных пакоях, пагаворым пра вяроўкі. Вы карыстаецеся імі, каб караскацца на цяжкадаступныя платформы, але не мае сэнсу, чаму на кожны раз патрэбна новая вяроўка. Навошта Зельдзе насіць 20 сраных вяровак? Чаму б не карыстацца адной? І калі паміраеце, вяртаецеся на пачатак узроўню, таму пастаянна губляеце вяроўкі. Дазвольце сказаць, а нішто так не раздражняе, як дайсці да канца ўзроўню і зразумець, што больш няма вяровак. І трэба вяртацца ў сраную краму. Але чорт, я яшчэ нават не пачаў распавядаць, як цяжка тут рухацца. Пачнём з таго, што нельга скокаць прама ўніз. Калі хочаце спусціцца, трэба ісці па дарозе, пакуль не даберацеся да месца, куды трэба спускацца. Гэта сіні, ён надта малы, каб трапіць па ім, і калі паспрабую пераскочыць яго, то зноў апынуся зверху, і мне трэба ізноў ісці з боку ў бок, каб спусціцца. Графіка так блытая, што нават нельга сказаць, куды трэба ісці. Глядзіце, што за халера, я не магу прайсці. Таму трэба пайсці направа, пасля ўніз і пасля ізноў налева. Трэба паўсюль скакаць, пакуль не знойдзеце, на які камень можна прызямліцца. Ага, знайшоў адзін, зараз, вось так. Цяжка скакаць праз правалы, нават калі ўсё відавочна. Ды ладно, вы пэўна жартуеце. Часам платформа, якая рухаецца, або кракадзіл стануць перашкодай. Што? Гэта малая шчыліна? І часам, калі скажаце на платформу, то правальваецеся. Як сраная курва я не трапіў на гэту галіну? Таксама дзіўна, што каб размаўляць з людзьмі, вы пранізваеце іх мячом. Проста каб пачуць падобную дурную лухту. Вельмі раздражняе, што калі спрабуеце біцца з ворагам і хтосьці паблізу, то трапляеце па ім і размаўляеце, заўсёды спыняючы бойку. І чаму ўсе такія крывыя і страшныя? Воу, воу! Атакі няўклюдныя. Здаецца, што меж ніколі не трапляе. Нават калі проста махаеце ў паветры, падаецца, што ворагі трапляюць першымі па вас. Можаце трапіць толькі па тым, што перад вамі, але заўсёды здаецца, што ворагі надта высока або надта нізка. Клянуся, што больш за палову ворагаў у гульні надта малыя, каб трапіць па іх. Вам заўсёды трэба быць на адной вышыні. Глядзіце, я не магу трапіць па ім пад галінай і не магу, калі я на галіне. Як мне трапіць? Давай, курва, давай! Ох! Сур'ёзна, што не так з гэтымі кажанамі? Усё, што я спрабую зрабіць, гэта выйсці з пячоры, але кажаны не знікаюць. Траса! Пасля гэтая частка, дзе вы заходзіце ў пакой, і гэтыя два гаўнюкі кідаюць дзіды. Трэба нанова. Калі мог блізка падысці... Складана не толькі падысці да ворагаў. Часам яны занадта блізка. Сраны кавалак гаўна. Адвалі ад мяне! І няма часу на лячэнне. Яны могуць забраць усё здароўе за секунду. Давай, пераскоч! Сука, я не веру ў гэта. І калі вы надта блізка да верху экрана, вы амаль не можаце скакаць. Божа мой! Часам ворагі не з'яўляюцца, пакуль вы не побач з імі. Адкуль, сука, ён з'явіўся? Глядзіце, дакладна бачна, што нікога няма. Але як толькі падымаюся, бам! Я мёртвы. Але калі бойкі са звычайнымі ворагамі вельмі цяжкія, бойкі з босамі да смешнага лёгкія, калі ведаеце, якой зброяй карыстацца. Хапае аднаго ўдару. Калі забіваеце іх, атрымліваеце цудоўныя катсцэны. Выдатна! Ты забіла мяне!
Выдатна. Сука, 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 сука! Трэба супакоіцца. Блін, у мяне ўжо едзе дах. Але нельга сыходзіць, бо трэба дайсці да Генана. Ён бы нейкі жарт. На яго фоне Генан з мультсерыялу выглядае шмурэнна. І вельмі дзіўна прайсці ўвесь шлях для бойкі з Генанам, каб пасля проста кінуць яго жэзвога Мілона. Усё, адзін удар, і ён мёртвы. Пасля таго, як заб'яце яго, ім хапае нахабства кідаць шыпы са столі. Ці не было б сорамна забіць Генана, каб пасля памерці ад шыпа, які зваліўся на галаву. Пасля ратуеце караля і Лінка. What happened? Nothing, Link. We were just about to have a feast. Great. Яны ператвараюць усё ў цырк, і ўсё добра скончваецца. Ну, у канцы, хтосьці скажа, што ў гульні ёсць штосьці добрае. Музыка нядрэнная, а графіка прыгожая. Хтосьці назаве гэта мешаніна. Але я скажу, што гэта за мешаніна. Гэта пакет смецця ў горшы дзень. Быццам матуля прыбрала кашачы латок. Свежыя і цвёрдыя какахі ідуць прама на дно пакета. А пасля сястра выкідвае скарыстаныя тампоны. І куды яны ідуць? У той жа пакет. Пасля дадому прыходзіць бухі брат і проста адразу ж рыгае прама ў пакет. Я не спрабую зараз быць мярзотным, але гэта рэалістычная сітуацыя. І што мы ў выніку атрымліваем? Гэта паганая мешаніна. Але я хутчэй паем гаўна са сметніцы, чым буду гуляць у гэту халеру. У сраку гэту гульню, каб больш не бачыў цябе. І ведаеце, што самае горшае? Яшчэ дзве засталіся.